Але будзем сачыць за ўсім па ходзе гульні ў складзе Славіі. Таксама ёсць страты, пра якія мы з вамі пагаворым. І паглядзім, як з гэтага становішча сёння выйшлі Вадзім Вікторыч Скрыпчанка і Іван Сергеевіч Біёнчык. Арсенала Чарняк перахапіў мяч для Дынама. Добры закід ад Быкава. Ёсць момант. Скідка ідзе. І не дае зараз пенальці галоўны арбітр. Ідзе падача на бліжэйшую стойку. Трапляе там мяч у двух футбалістаў мазырскай каманды. Прабіваюць дынамаўца, але блакуецца гэтае намаганне. Палоў поля Дынама, але там Сергей Паліцевіч першы на мячы. І спрабуюць футбалісты спалеся знайсці. Брэш у абароне дынамаўцаў. Вось магчыма зараз трымаецца Джигера, удар па варотах, але занадта высока ідзе гэты мяч. Джигера. І цяпер ужо Александр Сялява, супраць яго Крысян Дроз. Сялява аддае перадачу на Демчанку. Демчанка ляціць па фландзе, можна аддаваць. Падача на убок Ілі Чарняка. Чарняк, мяккая перадача Владзіміру Хвашчынскаму, літаральна міліметраў. Не хапае, каб гэты мяч маці. Не вельмі атрымалася ў Казахстане. Але да Ілі Чарняка патрэбны індывідуальны падход. Вось зараз Мілёшын прастрэл, можна біць па варотах. І як зараз забівае мінская Дынама. Мог Ілля Чарняк там ужо сам расстрэльваць вароты, але аддаў перадачу. І калені памыляся, Павел Мілёшын адкрывае лік забітым мячам за Дынама. Глядзім паўтор. І Ілля Чарняк аддае галявую перадачу на, калі я ўсё ж такі не памыляюся, Павла Мілёшына. І вось перахоп ад Швіцова. Добрая перадача ў бок Хвашчынскага. Хвашчынскі далей на Демчанку. Демчанка падключаецца Чарняўскі, але Демчанка дае на Мілёшына. Мілёшын прастрэл. Максім Швіцов на пазіцыі цэнтр форварда ледзь замыкае гэты прастрэл у варота. Шыкіда каля мяча. Прабівае ён па варотах. Спрабуе знайсці дзявятку. Ціхановскі Дроз каля мяча. Хто будзе прабіваць? Будзе прабіваць пяты нумар. Менавіта удар нізам. І не трапляе ў створ Сергей Ціхановскі, але перахапляе мяч мазырская каманда. Але што цікава, прэс-служба мазырскага і Славіі. Удар па варотах! І ледзь не залятае мяч у вароты. Пасля такога удара Владзіміра Хвашчынскага аж немногім болей 20 хвілін сённяшняга матча, у якім мазырская Славія пакуль што прайграе мінскаму Дынама. Пятрэнка, удар па варотах! Ну такое трэба рэалізоўваць Арцём Пятрэнка. У фланг Чарняк уздымаецца. Але мазырскія футбалісты мяч перахапілі, пабеглі ў сваю контратаку. Тут становішча 2-4. Ёсць магчымасць для прастрэлу, і гэта 1-1. Мазырская Славія забівае мяч у адказ. Далі прарвацца футбалісту мазырскай каманды, аддаць прастрэльную перадачу, і абарона мінскага Дынама нічога з гэтым зрабіць не змагла. Паглядзім паўтор. Хочуць у нас заўзятары, каб быў дададзены час, але не прадугледжана гэта рэгламентам таварыскага матча, калі такі існуе. А калі не існуе, мы яго з вамі прыдумаем самі. Мазырская Славія ў сваёй атацы. Мяч у штрафной, і зараз не карыстаецца Пятрэнка. 4-я хвіліна. Залескі. Дроз. Аддае перадачу. І вось Владзімір Хвашчынскі на аператыўнай прасторы аддае на Арцёма Быкава. З ім Александр Сялява, які атрымлюе перадачу. Прастрэл! І ў перакладзіну трапляе Владзімір Хвашчынскі. Які эпізод зараз для мінскага Дынама і Славія можа адразу адказаць контратакай. Катляроў. Катляроў з мячом супраць яго. Чарняўскі аддае перадачу. Перадача атрымліваецца поперак. І кладзіць талантаў для усіх
юнацких сборных. Владимир Хвашинский. Я еще один момент отрывливаю. Хвашинский поскарается. Хвашинский у штрафной. Пробивая или трапляя. О! Болбоев, який знаходится за воротами. Не здолю Хвашинский потрапить у створ. У штрафной допомагая команде выправить помылку. Сялява. Мощная передача наперед. Быков, Демченко. Демченко закид у бок Чорняка. Чорняк под мяч подстроиваться. Илья Чорняк с мячом. Есть еще час, прикладно 10 секунд. Чорняк пробивает по воротах. И это 2-1. Это Илья Чорняк. Что робит 9-й номер Минского Динамо? Який бильярдный удар от Ильи Чорняка. И на этом, шановное господарство, все. Илья Чорняк ставит кропку у этом матче.